Прывітанне, мяне завуць Майя, і сёння вы на маім канале каліграфія па-беларуску. Я хацела б з вамі паразмаўляць пра адну вельмі важную тэму для тых, хто толькі пачынае займацца ці займаецца недоўгі час. У мяне ёсць пэўны досвед выкладання каліграфіі ў розных асяроддзях, онлайн, офлайн, доўгія курсы і таксама кароткія майстар-класы. І мне ёсць што на гэтую тэму сказаць, таму што я бачу вялікую колькасць памылак, якія робяць людзі, калі толькі сядаюць займацца. І гэта, безумоўна, натуральна, гэта не крытычна, гэта не супер праблема насамрэч. Проста хацелася б асцерагчы вас ад асноўных памылак і даць вам паразуменне таго, як правільна карыстацца асадкамі, якія набываюць. Першае, пра што я хацела пагаварыць, гэта пра розніцу паміж вось гэтымі дзвюма. Гэта асадка сталёўкай ці з пяром металёвым, а гэта аўтаматычная асадка. Таксама са сталёўкай, але яе не трэба запраўляць. І ў некаторым сэнсе асноўная памылка тых, хто пачынае, вось яна якраз у тым, што людзі не бачаць розніцы паміж вось гэтымі дзвюма інструментамі, а яны сапраўды вельмі розныя. Акрамя таго, што гэта простая асадка, вось бываюць яшчэ такія скосныя, як вы зразумелі. Вы зразумееце цягам гэтага відэо, навошта яны ўвогуле спатрэбіліся, што іх вынаходніцтва спрасціла для каліграфаў. Дык вось, пабачце, што тут можна замяніць гэтае пяро. Тут у мяне стаіць мяккае пяро. У гэтай асадцы аўтаматычнае пяро замяніць не можна. І гэта першае, што трэба зразумець, што тут стаіць мяккае пяро, і гэта ўсплывае на то, якую якасць ліній вы атрымліваеце. Калі вы хочаце пісаць почерк, я выкладаю англійскі курсіў, гэта мой асноўны почерк. Ён выглядае вось так. Калі вы хочаце пісаць нешта такога кшталту, безумоўна, гэта вам не падыдзе. Вам падыдуць толькі гэтыя два інструменты. Калі вы хочаце пісаць нешта кшталту амерыканскага курсіва, вось так выглядае яго практыка, і вы тут не бачыце ніякіх націскаў. Да? Вось як выглядае прыблізна гэты почерк у масе сваёй. Вам падыдзе вось гэта ці вось гэта. Вы бачыце, што вось такая простая асадка, яна можа даволі шмат, ужо зараз гэта зразумела. Вось гэта адзін і той жа тып інструменту, але ў іх стаяць розныя тыпы пер'яў металёвых. Гэта мяккае, гэта цвёрдае. Калі вы націскаеце на цвёрдае пяро, яно не раскрываецца так павольна і плаўна, як мяккае. Я спадзяюся, вы зразумелі, да чаго я гэта ўсё казала, да таго, што калі ідзе да справы, то чалавек прыходзіць і сядае першы раз. Вось гэты цудоўны досвед я забрала са свайго такога майстар-класа ў полі, калі ішоў вялікі поток людзей, і я проста назірала за тым, як яны карыстаюцца інструментам. Інструмент быў вось такі. І гэта звязана з тым, што такая асадачка, яна больш мажлівасцей мае. То бок для таго, каб пазнаёміцца, яна, па-першае, больш прадукуюць такіх, яны таннейшыя, і каб пазнаёміцца і з тым тыпам почерку, вось такая ідэальна падыходзіць. Таму мы карысталіся прамой асадкай, і асноўная праблема гэта такая, што людзі блытаюць. Вось такі інструмент, якім яны прызвычаіліся пісаць у школе, і вось такі інструмент, які для іх даволі новы. Прычым блытаюць і падлеткі, і дарослыя. І вось гэтыя звычкі, напрыклад, трымаць асадку вось так, 4 пальцамі, яны ўсе засталіся. Зараз я ўсё падрабязна і па пунктах пра гэта раскажу. І так, зараз мы пераходзім да памылак. І так, памылка нумар 1. Ці чаму можа ўзнікаць вось такі рваны край з аднаго боку вашай палачкі? Бо, безумоўна, мы ўсе пачынаем з простых ліній рознай таўшчыні. Гэта база і аснова. Добра, давайте я макну. Першае, што я хочу сказаць, гэта пра нахіл пяра. Трымаць асадку трэба наступным чынам. Вось так. І гэты трэці палец, ён быццам бы крыху падтрымлівае яе знізу. Другі не замоцна наперад выдвінуты. Недзе тут ляжыць. Бок вось гэтымі дзвюма вы яе хапаеце так. І трэцім падніз. Добра. Я зараз паказваю, як правільна пісаць. Спадзяюся, гэта бачна. Вось, вы зрабілі сваю першую палачку. Цягнеце і падкручваеце. Раскрываеце, цягнеце і падкручваць. Зараз будзе вельмі добра бачна, як закрыць
гэтую палочку. Мы не робім як. Мы не пішам ось так. То бок памылка нумар 1 – гэта памылка трымаць асадку вось так. Нават калі вы зачапілі яе 3 пальцамі, але вы вось гэты яе канец не нахіляеце да паперы ці да плоскасці стала, а вось як быццам бы вы у школе маглі пісаць вось так, да? Вось так. Ну, у кагосьці такі почерк, да? Чалавек так піша, напрыклад. На камеры зараз, да, вы бачыце просто такі кружок. А для пяра гэта не працуе. Вы такім чынам, калі вы трымаеце асадку, вы ствараеце націск на колькасць атраманту. І ён каціцца хутчэй з пяра, і, адпаведна, большая яго колькасць трапляе на паперу. Нам не заўсёды гэта патрэбна. Так, зараз я паспрабую паказаць, на што гэта яшчэ ўсплывае. Вось бачыце, колькі тут я нарабіла гэтага жыру. Вось зараз пад такой плоскасць. Я спадзяюся, што гэта бачна, што ён сфокусаваўся, да. Колькі тут, якая вялікая колькасць гэтага атраманту. І вось тут, дзе я пісала першую правільна, да? Тут ужо ўсё, па-першае, падсохла, але яно больш празрыстае. Тут, я спадзяюся, заўважна, што меншая колькасць проста медыума. Гэта памылка нумар 1. То бок трымаць, умоўна кажучы, пальцамі правільна, але трымаць вось пад такім кантам вялікім. Бачыце, ось у мяне адразу. Зараз памылка нумар 2, якую я заўважыла. Калі вы паглядзелі папярэднюю частку пра памылку нумар 1, вы, напэўна, заўважылі, што паперу я трымала амаль вертыкальна. Зараз я крыху нахілю паперу, вось як мы прывыклі ізноўку пісаць гэтыя школьныя нашыя звычкі, да, напрыклад, неяк так ляжыць тут і та-да-да-да. Я пішу. Безумоўна, калі вы пішаце асадкай, якая не мяккая, пяро якое не мяккае, створкі якого не адчыняюцца, не аддаюць атрамант, вам усё роўна, пад якім нахілам ляжыць папера. І шмат людзей, калі яны толькі пачынаюць, яны гэта не асэнсоўваюць. Дык вось я вам зараз пакажу, чаму гэта трэба разумець. Я перайду да запраўкі пяра пензлікам, бо гэта проста моя звычка. Я не ў якім рэлігійным клубе макацелей ці любіцелей пензліка. У каліграфаў са стажам ёсць, дарэчы, такія спрэчкі даволі часта. І вось пад нахілам я спрабую зараз нешта напісаць. І ў мяне можа нават атрымацца, але ціск на розныя паловы пяра, ён будзе розным. І вам прыйдзецца выкручваць сваю руку такім чынам, каб пацэліць вось у гэты нахіл. То бок выглядаць гэта можа ўсё не дрэнна, але вось вы бачыце, тут ужо прыехалі. Таму паперу мы нахіляем адпаведна вось так, калі мы пішам простай асадкай. І значна лягчэй такім чынам зрабіць ціск на левую і правую гэтыя долькі паловы пяра аднолькавым. І калі вы заўважыце, вось менавіта гэтыя элементы я не пішу толькі пальцамі. Я цягну цэлым лакцём. Гэта ўжо пытанне да тэхнікі, а не да таго, як вы трымаеце інструменты. Проста ўсе гэтыя нюансы, яны маюць значэнне. Таксама да гэтага тыпу памылак я б аднесла проста такую звычку, дынамічны стэрэатып, калі чалавек ужо навучыўся ў школе пісаць, і мне, дарэчы, калі я такое пабачыла, мне было супер незвыкла. Чалавек трымае паперу правільна. Чалавек трымае асадку правільна, пад адпаведным кантам, але ўсё роўна яна не ляжыць вось тут, яна не ляжыць вось у гэтым месцы, яна лажыцца недзе там, і ўсё роўна пры такой пазіцыі пацэліць, нават калі вы пішаце пад правільным кантам, палажылі паперу, адносна сябе пацэліць, вось запаралеліць гэтую лінію, якая пасярэдзіне асадкі з лініі вашага нахілу, немагчыма, бо гэтая гісторыя, яна ўся глядзіць некуды туды. Гэта таксама памылка, і яна будзе перашкаджаць вам пісаць. Ну і трэцяе, тое, што вось такога ракурса, як мне падаецца, будзе добра бачна і зразумела. Трэцяе, гэта калі вы баіцеся ўвогуле гэтай асадкі, трымаеце яе далёка, трымаеце вось такім чынам, і пальцы вось так падгібаеце, да? Яны у вас такія напружаныя, і вось гэтымі напружанымі пальцамі людзі спрабуюць весці лінію, яны моцна ціснуць, калі вядуць перу ўгару, яно безумоўна страляе на любой паперы, яно будзе страляць. Ці калі
вы не нахіляеце бліжэй да паперы вось гэты канец асадкі, а нахіляеце яе вось так і зажимаеце, то няма шансаў у вас просто правесці тонкую роўную лінію. Тонкая роўная лінія наверх праводзіцца лёгкім рухам з правільнай пазіцыі. І толькі так. Зараз я пісала ад лакця, калі вы будзеце сядзець на сваёй далонцы і ставіць яе на стол, усё роўна, вы не павінны на яе замоцна ціснуць на гэту лінію, ўсё будзе добра. Вось, гэта памылка нумар 3, і апошняя зараз будзе памылка нумар 4. Паглядзіце, калі ласка, і звярніце ўвагу на тое, як вось гэтыя две падушачкі маёй рукі ляжаць адносна плоскасці стола. Яны могуць ляжаць вось так. І, дарэчы, так раяць пісаць у падручніках па амерыканскаму курсіву, каб пісаць плынна і хутка. Гэтыя два апошніх вашыя пальцы павінны быць крыху падвёрнутыя. І тады вы можаце лёгка скальзіць па паперы. Але гэта тычыцца толькі гэтага тыпу почеркаў. Калі я пішу англе, вось паглядзіце на нюанс. Вось так рука ляжыць, яна можа ляжаць вось так, а можа ляжаць вось так. І памылкай з'яўляецца тое, калі вы спрабуеце руку палажыць вось так, гэтую цэлую плоскасць вашай рукі вы кладзеце на стол. І нават калі у вас усё правільна, вы проста не дацягваецеся і спрабуеце зрабіць вось гэта пальцамі. Я такое таксама бачыла. І, адпаведна, гэта ўсплывае вельмі моцна на якасць вашай лініі. Калі вы трымаеце гэта ўсё задалёка яшчэ, да, каб пацэліць, бо гэтая прыклейка вам перашкаджае проста дацягнуцца да паперы. Да? Тут мае значэнне вялікая мера. То бок крыху, канешне, я не так не пішу, я крыху нахіляю руку правы бок, але і не так моцна. Усё, безумоўна, патрабуе часу, каб усё гэта зразумець, адчуць і зрасціся з гэтым інструментам, і вось атрымліваецца тое, што трэба. І апошняе, што я бы хацела вам паказаць у гэтым відэо, гэта механіка пера, тое, як яно працуе, і экстрэмальныя пазіцыі, якіх трэба пазбягаць. Лінію з націскам, але ўжо скоснай асадкай. Я зараз буду пісаць яе доўга і пачынаю вось такой пляцоўкі. Вы бачыце, як стаіць маё пяро. Вось зараз вельмі добра будзе бачна, што прыблізна націск на гэтыя дзве паловы аднолькавы. І калі я зачыняю, я буду зачыняць толькі адну створку. Па-за атрамантам гэтага было б не бачна. Калі я пішу, вось гэта, умоўна кажучы, правільна. Калі я пішу, трымаючы пяро, вось неяк так, то бок яно не паралельна, яго плоскасць не паралельна плоскасці стола, я яго паварочваю, націскаю, і вяду ось такую лінію. Яна можа выглядаць нядрэнна, але вось калі я яго раскрываю, відавочна, што на левы бок значна большы націск. І такім чынам вы можаце, канешне, пісаць, але вы вельмі хутка сапсуеце сваё пяро. Тое самае тычыцца і прамой асадкі. Не абавязкова пісаць скоснай, можна пісаць прамой. Вось памылка. Пра такую пазіцыю я ўжо вам казала, напрыклад, тут усё правільна, і вы проста банальна крыху яго падкрут гэты робіце, ці вось такім чынам таксама можна трымаць. Гэта таксама, адпаведна, неправільна. Вось. Па-першае, вы атрымліваеце гэты брудны край, крыху дрыжачы. Яно можа і нядрэнна будзе выглядаць, але ж зрабіць усе гэтыя элементы магчыма. Ну, у сэнсе, што зрабіць усе гэтыя элементы правільна, каб форма выглядала правільна, магчыма, але на пяро будзе занадта шмат, яно будзе занадта шмат нагружацца. Гэта неправільна было, і гэта неправільна. Безумоўна, мы можам і так пісаць, напрыклад, гэтыя авалы, але калі вы заўважыце, то на іх якасць вельмі моцна ўсплывае вось такая пазіцыя, яны тут крыху такія дрыжаць. І вось зараз скоснай асадкай пакажу авал. Наколькі прасцей утрымліваць гэту правільную пазіцыю з коснай асадкай. Вось. Бачыце? Цудоўна, да? Таму гэтае вынаходніцтва асадак з нахілам, яно мае сэнс. Спачатку зрабілі проста перы такія з нахілам у Вільям Мітчел. Вось, а потым зрабілі асадачку. Спадзяюся, гэтае відэо было палезна для вас і карысна. Калі гэта так, стаўце лайкі і падтрымайце мяне і мой канал. Дзякуй.